Вітаю! Ви глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. На мінулым тыдні батальён Літвін знаходзіўся на ўсходнім напрамку фронту. Працавала выведка батальёна. Батальён Волат працягвае стаяць на абароне Бахмута. Паспяхова знішчае ворага як асабістымі падраздзяленнямі, якія працуюць з АГС, мінамётаў і ПТРК, так і разам з сумежнікамі з ДПСУ. Палкавое падраздзяленне БПЛА імя Мікіты Круцова праводзіла выведку пазіцый ворага і карэктавала дальнабойную артылерыю. Мінамётныя разлікі паспяхова адпрацавалі па асабоваму складу акупантаў. Страт і параненых на мінулым тыдні ў палку Каліноўскага няма. Звяртаемся да ўсіх, хто хоча прыехаць у полк Каліноўскага і далучыцца да барацьбы супраць расійскіх акупантаў і вызвалення Беларусі, але з нейкай прычыны не можа вырашыцца. Мы нагадваем, што ў палку зможа знайсці сябе кожны. Вас ніхто не адправіць без падрыхтоўкі ў зону баявых дзеянняў. Кожны рэкрут праходзіць вучэбку, пасля чаго размяркоўваюцца па падраздзяленням палка як баявых, так і тылавых. Увесь час нам неабходны кіроўцы, механікі, медыцынскія спецыялісты. Акрамя баявых падраздзяленняў, у нас існуе гарнізонная, медыцынская, медыя і іншыя службы. Без вашага жадання ніхто вас не адправіць на самы нуль. Беларусы, надышоў час дзейнічаць. Далучайцеся да палка Каліноўскага праз чат-бот у Тэлеграме. З вамі будзе падпісаны кантракт з узброенымі сіламі Украіны, вы атрымаеце вайсковы квіток і штомесячны заробак. Разам да перамогі! Усе актуальныя навіны, дэталі і падрабязнасці падзей вы можаце знайсці на нашым афіцыйным сайце і ў сацыяльных сетках палка. Інфармацыя, якая тычыцца дапамогі палку Каліноўскага, таксама знаходзіцца на ўсіх нашых афіцыйных крыніцах. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Украіне!